Професіяналізм, камунікабельнасць, ветлівасць. Прадавец, які валодае гэтымі і не толькі якасцямі, мае ўсе шансы перамагчы ў рэспубліканскім конкурсе прафесійнага майстэрства «Беларускі майстэр 2018». Зараз у рэгіёне доўжыцца абласны этап спаборніцтва. Удзел у ім прымаюць лепшыя прадаўцы з усіх раёнаў Гродзеншчыны. Іспыты праходзяць у дзвюх намінацыях – прадавец харчовай і прадавец прамысловай групы тавараў. Ад удзельнікаў перш за ўсё патрабуецца ведання правілаў гандлю і заканадаўства аб абароне правоў спажыўцоў. Праверка праводзіцца пастановачна, калі канкурсантаў наўмысна падводзіць да розных сітуацый, у тым ліку канфліктных. Уменне згладзіць негатыўныя моманты, вырашыць праблему і задаволіць запыт пакупніка, на думку членаў журы, было і застаецца адным з галоўных патрабаванняў, якія прад'яўляюцца да прадаўцоў. Продавец должен повести себя корректно по отношению к покупателю, выяснить причину недовольства и решить эту причину. Как я говорю всегда, чтобы покупатель остался доволен. Понимаете? То есть надо решить проблему, предоставить, возможно, другой вариант или еще какой-то дополнительный, чтобы человек приобрел вещь и ушел доволен, а не в состоянии какой-то агрессии или еще каких-то неположительных эмоций. Конкурс состоит из этапов. Он как бы банален, но он состоит из этапов то, что входит в функциональные обязанности продавца. Прийти – это подготовка рабочего места к работе. Это санитарное состояние, это внешний вид продавца, это, безусловно, охрана труда, данные этого человека, способности и искусство, психология, умение общения с продавцом. Вот. Потом у нас были, вы уже вот видели, конфликтные ситуации, то есть мы их создаем, собственно, мы их не создаем, они все из жизни. То ли по вопросам, когда создается ситуация по защите, закону о защите прав потребителей, по качеству товара, то ли где-то какие-то, другие, скажем так, по этике поведения. Выпрабаванні абласнага этапу, кажуць у камісіі, падобныя да тых, з якімі пераможцам прыйдзецца сутыкнуцца ў фінале. Гаворка ідзе пра ўменні прадаўца лепш усіх абслугоўваць пакупніка ў гандлёвай зале за прылаўкам і працаваць на касавым апараце. Кандыдат, які пройдзе сур'ёзны адбор у вобласці, прадставіць Гродзеншчыну ў фінале рэспубліканскага конкурсу ў Мінску, запланаванага на сакавік.